У гэтай краіне ўсё добрае і благое рабілася па камандзе аднаго чалавека. Усё залежала ад яго. Прачнуўшыся неяк пад ранак, згаладнелы і спакутаваны ад болю ў плячы Ступак раптам сцеміў, што яго трэба забіць. З вамі Наста Суханосік у перадачы «Смаленне Віпрука» пра вядомыя і невядомыя творы нашай літаратуры, а сёння пра повесць Васіля Быкава «Афганец». Пра тое, як чалавек, які быў на вайне, акунуўся ў звыклае дэпрэсіўнае жыццё яшчэ і пад дыктатурай. Што рабіць? Вырашыць усе пытанні адным стрэлам. А вось што з гэтага атрымалася? Паглядзім. Не забываем пра падабайку і падпіску на наш канал. Ужо падпісаліся? А падабайку паставілі? Добра, тады пагналі. Мы звыкліся да франтавой прозы Быкава, пра якую распавядалі ў школе. Пра партызанаў, паліцаяў, немцаў, вось пра ўсё вось гэта. А тут Менск, 1996 год. Гаражы, шэрыя хрушчоўкі, рынкі з каўказцамі, мітынгі і менты на вуліцах. Зусім іншая атмасфера. А герой той самы, быкаўскі, які носіць вайну ў сабе, няхай і ў мірным жыцці. Адносна мірным. І пра гэта я яшчэ скажу. Усё пачынаецца з нявыкруткі. Гэта быкаўскі канон, калі герой трапляе ў безвыходную сітуацыю ды ўключае рэжым выжывання. Ён ужо трошкі звер, а не чалавек. Герой з прозвішчам Ступак пасля Афгану працаваў у нейкай канторы, але кантора здохла. Жонка сышла да банкіра, у банку якога працавала. Зрэшты, сышоў сам Ступак, бо з кватэры, атрыманай па афганскіх льготах, яго выгналі. Той ідзе жыць у гараж. А каб было на што, прадае свой «Масквіч». Ну і, канешне, бухае. Той гараж – гэта важны сімвал у творы. Ці той дом, ці тое бліндаж, ці тое БМП, на якім ганяў пад Кабулам, або жалезная і ржавая труна, дзе і жыць не жывеш, і памерці не можаш. У тым гаражы Ступак спрабуе павесіцца, але неўдала, бо ў апошні момант заходзіць малады сусед за нейкай струбцынай, каб заціснуць шарнір. А што гэта? Вяроўка ў вас? Ды так прывязаў нешта, хлусіць Ступак. Па выніку застаецца адно – прыкрасць ды дарога ў піўны ларок. Той гаражны кааператыў, дарэчы, як мадэль Беларусі. Мужыкі як мужыкі, але размовы не толькі пра паліва, свае запарожцы і чужыя БМВ, таксама пра палітыку. Бо як толькі нехта ўключыць телек ці радыё, адразу гэты знаёмы сіпаты голас. Ён. Паўсюдна ён. Ступак сам галасаваў за яго, бо, можа, парадак навядзе, га? Ну, а за каго яшчэ? За нацыяналістаў гэтых, дэмакратаў? Тут жа сярод мужикоў і пенсіянер-камуніст Сазон Іванович са сваім крэда. Придумали эту нацию белорусы, чтоб русским кислород перекрыть. Америка, НАТО, нацыяналісты – усе замінаюць яму жыць. Ёсць малады, Алексей, той БНФовец, апозіцыянер, але гэта высветліцца троху пазней. Ну а іншыя проста маўчуны, як карта ляжа. Ступак і сам маўчун. Калі пра палітыку, то лепей трымаць язык за зубамі. Так некалі вучыў бацька. Пасля камсамол, армія – гэта правіла. Ці казаць адно, а думаць іншае. Ступак акурат такі. Беларус. Усё змяняе выпадковасць. Ідучы цэнтрам Менску, Ступак сустракае калону пад бел-чырвона-белымі сцягамі, якія палошча вецер. Шмат людзей, усе радасныя, прыгожыя, хлопцы, дзяўчаты, дзеці, як да касцёла. І далучаецца, выходзіць на праспект разам з іншымі. Ну а чаму б не? І тут разгон. З розных бакоў набягае амап у шлемах з дубінкамі ды лупіць направа і налева. Ступак таксама атрымлівае, але сыходзіць ад затрымання. Інстынкты яшчэ працуюць. Валачэцца з адбітым плячом па горадзе, а там нібы нічого і не адбываецца. Людзі ходзяць туды-сюды, ўсё спакойна, толькі нейкі ветэран з калодачкамі на піджаку пытае: «А што там? Што?» «Ідзі паглядзі», – кідае яму са злосцю афганец.
а ў галаве круціцца слова «шакалы». Бо нападаюць на бязбройных і непадрыхтаваных. Тых жа са шчытамі вучылі біць. Яго ў Афганістане вучылі, а людзей і падлеткаў са сцягамі хто іх да такога рыхтаваў? Недзе вось у гэты момант ён пераўтвараецца на звера, а хутчэй вяртаецца да сабе, выходзіць з каматоза. У ім прачынаецца сапраўдная душа. Трэба яго стрэльнуць, а там будь што будзе. Чым так тухнуць у смярдзючым гаражы, здохнеш і не хутка здагадаюцца, што памёр. Як тая бабуся з першага пад'езду, што 3 тыдні праляжала ў зачыненай кватэры. Пакуль суседзі не ўнюхалі. А што для гэтага трэба? Зброя. Ступак пачынае складаць план, дзе ўзяць. Але найперш трэба грошы. Ідзе да барыгі, які банчыць іншамаркамі і закладае гараж. Апошняе, што ёсць, за $500. 300 на рукі, апошняе пасля. Але ці будзе тое пасля? А якая розніца? Ступак упершыню пашкадаваў, што 7 гадоў назад прыехаў з Афгану з пустымі рукамі, бо мужык без зброі нібы голы. Яго мара – калашнікаў, з якім сам служыў, ці хаця б сцечкін які. А дзе купіць? Можа, у вайсковай частцы у афіцэраў дакладна не, а вось прапар можа і прадаць. Так, які яшчэ варыянт? На рынку ў каўказцаў. Ступак цягнецца туды, вынюхвае і нават акуратна пытаецца, але яго самого прымаюць за мента ў штатскім, размова не выходзіць. Афганец увесь час рыскае, наварочвае колы вакол рэзідэнцыі самога, глянуць, калі там хто прыязджае, ад'язджае, як лепш падысці. У палітычнай баталіі гаражнікаў ужо не лезе. Каб не выдаць сабе словам, усё важнае робіцца моўчкі. Наважваецца на размову хіба з маладым Алексеем, які яго літаральна выцягнуў з петлі. Таго, аказваецца, менты прынялі на мітынгу, то можа і свой. Але той кажа, што ў народа трэба падымаць самасвядомасць, агітаваць. Самасвядомасць. Вы самасвядомасць, а ён 100 000 амапу. Чыя возьме? Што рабіць? Гаўно тады вы, а не дэмакраты. Ціха, без злосці, сказаў Ступак і пайшоў да свайго гаражу. Ён іншы, з іншага цеста, ды ўвесь час круціць у галаве. Зверу цяпер лепш, чым чалавеку. Такі настаў час, на сілу патрэбна сілай. На гвалт яшчэ больш гвалтам, інакш кранты ўсім і бэнэфаўцам, і афганцам, і камуністам. Гэты не спыніцца. Не спыніцца ні перад чым. Чарговы паварот. Гэта выпадковая сустрэча, прычым у краме з гароднінай, дзе кучамі ляжаць авакада, гуркі і бананы. Сімвалічны намёк аўтара на народныя масы са свядомасцю гародніны. Дык вось, Ступак сустракае там, за пару кварталаў ад рэзідэнцыі, колішняга знаёмца з Афгану, Шпака. Той выглядае няблага, з камандзірскай папругай на круглявым жываце ды ва ўніформе колеру травянога смецця. Хто памятае, акурат такую ў Беларусі ўвялі ў сярэдзіне 90-х, і народ яшчэ афігеваў. Нашто міліцыі ў горадзе камуфляж? Што, вайна нейкая будзе? Слова за слова аказалася, што Шпак служыць. У міліцыі? Не. У КДБ? Не. Вышэй. Але ж куды вышэй? За магутны КДБ, думае Ступак. Шпак таямніча усміхаецца, але абяцае пазваніць, тыпу «яшчэ ўбачымся». Куды званіць, не зусім ясна, бо герой жыве ў гаражы. Таму на аўтамаце дае тэлефон старой, ужо жончынай кватэры. Але, можа, неяк знойдуцца? Ну і галоўнае, можа, праз Шпака атрымаецца здабыць тую зброю. Таму чакае. А вось само чаканне Быкаў апісвае проста геніяльна. Будзе, не будзе, а што калі, думкі пра жонку, пра кватэру, пра гэтую кіпучую крыўду, ці вось такое. А раптам на тым мітынгу, дзе атрымаў дубінкай па плячы, у шаломе пад маскай быў і ён сам, вусаты. А раптам апрануўся ментом для азарту людзей палупіць.
Ну а чаму не? А можа яго самого ступака ўрэшце апазнаюць і прыйдуць па яго душу. Кароч, такое псіхалагічнае пекла. Урэшце у дзверы гаража грукаюць. Гэта яго дачка. Фух, слава богу. Дай паперку. Дзядзька казаў, каб пазваніў. Гэта нумар шпака. Яны сустракаюцца, гутараць, шпак робіць прапанову. Прапанову паслужыць. Ладно, кажа герой. Яго мыюць, апранаюць, абуваюць, ганяюць па дактарах, даюць жытло, на першы час афіцэрскую гасцініцу. Форму. Апранаючы мундзір акурат колеру травянога смецця, ён зноў адчувае сабе чалавекам. Маладзее. Нічога, думае, галоўнае, каб зброю далі. І вось ужо яго самога разам з іншымі падымаюць па трывозе і на камазах вязуць у цэнтр Менску. Разганяць дэманстрацыю. Як усе, ён стаяў плячо да пляча з суседзямі, маладымі хлопцамі, трымаючы ля ног лёгкі дюралевы шчыт з гумовым дэмакратызатарам у правай руцэ. Рука і плячо амаль перасталі балець. І вось гэта вельмі сімвалічна, бо кола падзеяў нібы замкнулася. Ён па іншы бок барыкадаў і боль сыходзіць. Але на гэтым не ўсё. Ступак атрымлівае пад'ёмныя 9 мільёнаў зайцаў. Фантастычныя грошы. І ўжо думае, хай бы зброю не давалі які час, каб хоць пажыць як чалавек. А там ужо пабачым. Але зброю ўсё ж даюць. Не калаш і сцечкін, а УЗІ. Новенькі, караценькі, лёгкі аўтамат з мінімальным разлётам. Ідэальна. А разам з тым і новая работа ў службе бяспекі самога. І вось афганец ужо зусім блізка да сваёй мэты, а той, на каго ён пачаў паляванне, моцна цісне яму руку і глядзіць у вочы, хваліць, бо такіх, як ён, усяго 30 на ўсю краіну. Дык ці стрэліць? Быкаў падводзіць да высновы, але пакідае само пытанне без адказу. Нібы выбар не за ім, як за пісьменнікам, а за беларусамі. Бо у іншым выпадку гэта быў бы лінейны сюжэт пра кілера ці пра крыўду, а так ёсць над чым падумаць. Бо лёгка несці сваю крыўду і злосць, калі ўсё хірова, а Бог нероўна дзеліць. А калі роўна дзеліць? Калі ты ўвесь упакаваны і ў шакаладзе, дзе твая мэта? Куды падзелася крыўда ідэя справядлівасці, га? А што вы думаеце пра гэтую дылему і ўвогуле пра ўсю сітуацыю? А што б вы зрабілі? Напішыце ў каментарах, толькі калі вам гэта бяспечна. Ну і, канешне, чытайце, глядзіце, абмяркоўвайце сваё. А калі вам цікавы і іншыя творы Быкава, каб іх разабраць і прагаварыць, то пішыце ў каментарах. А на сёння ўсё. Мы з вамі ўбачымся, а цяпер пакуль-пакуль.